Вы слушаете христианское радиовещание. Предлагаем вам передачи, подготовленные в студиях Трансмирового радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасей яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сіла. Добрый дзень, мае даражэнькія маленькія сябры, хлопчыкі і дзяўчынкі. У эфіры перадача «Зярнятка» і разам з вамі яе вядучая спадарыня Наталля. Слухайце, калі ласка, уважліва нашу перадачу. Дарагія сябры, сённяшняя наша перадача адбудзецца на беларускай мове. І ў гэтай перадачы я прапаную вам паслухаць наш расказ «Малітва Міхасіка». І сёння мы пачуем з вамі яго першую частку. Я к тебе прихожу, дорогой мой Иисус, я тобой дорожу и тебе лишь молюсь, своей детской душой доверяя всегда. Я хочу быть с тобой все земные года, все земные года. Ты мне все даровал безгранично любя, на кресте умирал, чтобы я жила, чтобы мир и покой подарить для души. Потому за тобой мне хотелось идти, мне хотелось идти. Иисус, Господь Спаситель, Иисус, мой Искупитель, великий, всемогущий, мой Творец. Иисус, Господь Спаситель, Иисус, мой Искупитель, великий, всемогущий, мой Отец. Я пока лишь дитя, слишком мало могу, но в молитве тебя всей душою молю. Своей крепкой рукой ты меня поддержи, свое слово открой и меня научи, и меня научи. Научи доброте, любви без конца, и нежданной беде будь со мною всегда. Научи меня жить, как ты жил на земле, и прощать, и любить, быть подобной тебе, быть подобной тебе. Иисус, Господь Спаситель, Иисус, мой Искупитель, великий, всемогущий, мой Творец. Иисус, Господь Спаситель, Иисус, мой Искупитель, великий, всемогущий, мой Отец. По блакітнаму небу плылі хмаркі, вялікія і малыя, белыя і шараватыя. Адны падобныя да кветак, другія нібы чароўныя замкі. Каму не падабаецца глядзець на нябёсы і марыць аб нечым светлым, прыемным. Вось і Міхасік, маленькі хлопчык, улёгся на духмянай траўцы, каб лепей было відаць блакітную далячынь. Увысі, нібы кропка, трапятліва спяваў сваю песню жаўрук.
Ён то уздымаўся вышэй, то спускаўся ніжэй, але ні на хвілінку не спыняў распавядаць іншым пра сваю радасць. А радаваўся ён светламу сонейку, зялёнай траўцы, гаманліваму ручайку і таму, што маленькі Міхасік слухаў яго. Вакол хлопчыка хадзілі кароўкі, таму што хлопчык быў пастух. Змалку ён зарабляў свой кавалачак хлебу і кубачак малачка, бо мама і тата памерлі, а Міхасік жыў у чужых людзей. Нялёгка было хлопчыку, але ён памятаў апошнія словы матулі. «Сынку, пан Езус паклапоціцца аб табе, не забывай маліцца». І ён маліўся. Маліўся і плакаў, плакаў і маліўся. Хлопчык распавядаў нябеснаму айцу усе свае крыўды, прасіў прабачэння за грахі. Вось і зараз слёзкі цяклі з яго вочак, такіх жа блакітных, як неба, у якое ён глядзеў з надзеяй на дапамогу. З дзіцячай прастатой і непасрэднасцю хлопчык пытаўся ў Бога: «Чаму дзеці гаспадыні маюць час на гульні, а я не? Чаму ім купляюць абноўкі, а мне не? Чаму яны ядуць за сталом у хаце, а я у хлеве на саламянай падсцілцы?» Не кожны дарослы мог адказаць на гэта, ды і ўвогуле ніхто з дарослых не адказаў бы. Толькі той, хто пазіраў на дапытлівае дзіцятка з высокага неба, мог дапамагчы хлопчыку, растлумачыць незразумелае, але ён чамусьці маўчаў. Ні белыя рамонкі, ні сінія званочкі не мелі сілы дапамагчы хлопчыку, хоць і вельмі жадалі, таму маленькі жаўрук узняўся вышэй і шчыра ад усяго свайго маленькага птушынага сэрцайка нібы прапеў у вушы Господа усе словы Міхаські. Каровы не адыходзіліся ад пастушка, бо ён знайшоў для іх цудоўную выспу канюшынкі. Жывёлы паціху хадзілі і ляжалі, жвакалі жвачку, калі-нікалі перагаворваючыся пяшчотным «му», быццам вяртаючы спакой дзіцяці. Увечары Міхасік пагнаў кароў да хаты. Гаспадыня, у якой жыў хлопчык, была незадаволеная, бурклівая, зайздросная. Яна не разумела, чаму яе дзеткі хварэюць і выглядаюць гэткімі хударлявымі і бледнатварамі. Гледзячы на Міхасіка, яна не ўяўляла сабе, як гэты хлопчык, хоць і худзенькі, можа мець такі здаровы твар, квітнеючы як ружа, такія дужыя ручкі і ножкі і такую радасць у блакітных вачах. Сваю зайздрасць, сваю незадаволенасць яна выказвала тым, што крычала на пастушка, калі той трапляў ёй на вочы. Таму Міхасік стараўся пазбегнуць злосных, калючых, жудасных вачэй, якія глядзелі на яго, нібыта хацелі знішчыць. Але сёння у яго гэта не атрымалася. Гаспадыня стаяла ля брамкі, пільнуючы хлопчыка, які паганяў невялічкі статак. Яна была ўз'юшана яшчэ і тым, што даўно не было дажджу. Усё ў гародзе стаяла, апусціўшы вушы, а шэрая глеба перасохлымі вуснамі прасіла піць, як кнігаўка, паўтараючы адно і тое. «Ну што, багамолец, нешта ты рана кароў гоніш, сёння ты свой хлеб не зарабіў». Хлопчык маўчаў, апусціўшы вочы. Ён ведаў з Бібліі, яшчэ матуля яму казала, што лагодны адказ злагоджвае гнеў, а абразлівае слова будзець лютасць. «Прабачце, калі ласка, але я стараўся зрабіць усё як мага лепей», толькі і сказаў Міхасік. «Стараўся? Не, ты не можаш атрымаць свой хлеб, але калі вымаліш у свайго Бога дождж,
Дакажы, што ён цябе чуе і адказвае на твае малітвы. Каб гэтыя словы былі якой-небудзь рэччу, то яны б былі кінутыя ў твар хлопчыка з такой ганарлівасцю, як пальчатка, якую некасць выкідвалі на дуэлі. Моўчкі Міхасік паплёўся да хлева. Кароўкі ішлі за хлопчыкам, апусціўшы галаву долу, нібы саромеючыся гэткай злоснай гаспадыні. Міхасік думаў, як ён будзе маліцца. Будзе маліцца з усяе сілы, якая толькі ёсць у яго. Вось такая гісторыя, дарагія сябры. Працяг яе вы адчуеце ў нашай наступнай перадачы. Имею дивный телефон, молитвы телефон, земли на небо проведен, где вечный Богатрон. Свободна линия всегда, лишь только позвоню. Бог ласково дает ответ, алло, я слушаю. Алло, алло, ты не забудь одно, что есть молитвы телефон, используй ты его. Алло, алло, ты не забудь одно, что есть молитвы телефон, используй ты его. Настанет вечер, позвоню я вновь на небеса. Что скажешь, милое дитя, я слушаю тебя. Возьми меня ты под крыло, вот вечер спать иду. Усни, любимое дитя, всегда тебя храню. Алло, алло, ты не забудь одно, что есть молитвы телефон, используй ты его. Алло, алло, ты не забудь одно, что есть молитвы телефон, используй ты его. Алло, алло, ты не забудь одно, что есть молитвы телефон, используй ты его. Я вельмі хачу, мае паважаныя маленькія сябры, каб вы памяталі, што ў цяжкі час вы таксама можаце маліцца, маліцца нябеснаму Айцу, які любіць вас і заўсёды слухае вашыя малітвы. Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчыкі і дзяўчаткі, наш адрас для вашых водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч!